Далучыўся ў студыю Павел Латушка, сябра прэзідыума каардынацыйная рада, таксама былы міністр культуры і дыпламат. Добры вечар вам. Добры вечар. Хацеў пачаць з вамі размову вось з гэтых акцыяў, са змененай тактыкі выхаду у двары, а не агульнымі калоннамі на цэнтральныя вуліцы Менску. Як вы ацэньваеце другі тыдзень, як дзейнічаюць вось гэтыя новыя правілы выхаду людзей на вуліцы? Ці задаволеныя вы тымі вынікамі? Ну, галоўнае, якая рэакцыя будзе ў саміх людзей, удзельнікаў маніфестацыі, а не задаволенасць тых, хто можа сёння можа ацэньваць гэта. Я думаю, што мы бачылі тую брутальнасць, якой падыходзілі ўлады апошнімі месяцамі пры падаўленні, супрацьстаянні ўсім мірным маніфестацыям нашых грамадзян, жыхароў Мінска і іншых гарадоў нашай краіны, і тое, што знойдзены на гэты момант, я хацеў бы падкрэсліць, на гэты момант вось другія выходныя альтэрнатыўныя спосаб маніфестацыі. Ён усё ж такі паказвае сваю большую эфектыўнасць, бо гэта большая эфектыўнасць першую чаргу скіравана на тое, каб менш пацярпела людзей. Ну, на жаль, мінулыя выхадныя было таксама шмат затрыманых. Бачым, што і сёння яны адбываюцца, але ўсё ж такі ў параўнанні. Калі тут, канешне, увогуле можна казаць пра параўнанні, гэта так неяк жудасна гучыць. Але ўсё ж такі менш як бы людзей, якія могуць пацярпець. Другое, мы бачым, што людзі выходзяць у розных раёнах Мінска, у розных гарадах. І гэта яшчэ раз дэманструе ўладзе, што людзі, гэта не групка людзей, гэта сапраўды ўсё грамадства, большасць беларускага грамадства, якая не пагаджаецца з тым, каб Лукашэнка далей кіраваў нашай краінай, каб у нашай краіне былі гвалт, каб людзей пыталі, каб людзьмі здзекваліся. Так што я думаю, гэта варта таго, што зараз змянілася тактыка. Спадар Павел, вось некаторыя нашы эксперты кажуць пра тое, што пра кароткатэрміновыя, доўгатэрміновыя мэты вось такіх пратэстаў. І кароткатэрміновая, гэта пратрымацца вось да гэтага 20 снежня, калі будзе гэты народны ультыматум абвешчаны. Распавядзіце, калі ласка, падрабязніце, гэта так, ці сапраўды нашы эксперты, ці вы пагаджаецеся з тым, што кажуць нашы эксперты? Ну, я не гатов вам казаць пра нейкі народны ультыматум на 20 снежня. Гэта сапраўды прагучала з вуснаў нашага нацыянальнага лідара. Але я думаю, што сёння тактыка павінна быць такая, каб не перапыняць пратэсную актыўнасць. Мы павінны зразумець, што сёння мы бачым тры, вось на мой пункт гледжання, тры галоўныя элементы працягвання нашай барацьбы. Першае, гэта санкцыі. Санкцыі, зразумела, прымаюцца еўрапейскімі структурамі. Санкцыі задэкларавалі Злучаныя Штаты Амерыкі, таксама шэраг партнёраў, якія далучыліся да санкцыйнай палітыкі. Яны могуць мець персанальны характар. Яны бліжэйшым часам, мы спадзяемся, што ў снежні яны ўжо будуць агучаны ў характары юрыдычнага рашэння Еўрапейскім Саюзам, будуць датычны ў тых прадпрымальнікаў, бізнесменаў, фірмаў, якія займаюцца дапамогай рэжыму. Трэці элемент, другі элемент вельмі важны, гэта эканамічная сітуацыя. І тут трэба зразумець, што эканамічна, менавіта сваімі ўласнымі рукамі, урад, які не прапануе ніякіх інструментаў выхаду з цяжкай эканамічнай сітуацыі, далей паглыбляе эканамічны крызіс у нашай краіне. Ну, калі мы кажам, што сёння заробкі ў Беларусі паменшыліся з пачатку года на 100 даляраў, калі мы бачым, што курс нацыянальнай валюты падае, калі золотавалютныя рэзервы таксама памяншаюцца, калі пенсія зараз уже складае 180 долараў США ў сярэднім у месяц, гэта пры тым, што Лукашэнка аб'явіў, што з 1 снежня ён падымае пенсію, яна будзе дзесьці каля 180 даляраў. Усё гэта паказвае, што ўрад не мае інструментаў, не мае нават аналітычных, інтэлектуальных магчымасцяў для таго, каб прапанаваць праграму выхаду. Так што другі фактар, гэта эканамічны. Ну і трэці, гэта пратэсная актыўнасць. Але мы павінны зразумець, што без пратэснай актыўнасці, як цяжка гэта не было, як ні складана не было, як жорстка не падыходзілі бы ўлады, на жаль, гэта месца мае быць, мы наўрад ці можам разлічваць таксама на актыўную пазіцыю і знешнюю. Гэта ўсё вельмі звязана, гэта ўсё як бы сумеснае. Але, канешна, ўсё ж такі мы разумеем, мы не павінны спадзявацца ні на аднаго суседа з адной мяжы, ці з іншай мяжы, мы павінны спадзявацца перадусім на саміх сабе. Бо мы маем ужо сваю пазіцыю. Народ беларускі, ён перайшоў гэтую рысу, ён ужо ніколі не вернецца назад.
Вось спадзявацца можна толькі на сябе, але мы бачым 113 дзён вось гэтых пратэстаў, таму што беларусы паводзяць сябе мірна, не хочуць радыкалізаваць сітуацыі, на жаль, не прыводзяць да таго, што ўлады чуюць іх ці бачаць, што ў нас ёсць тыя, хто хоча гэтых пераменаў. Гэта праблема, і мы разумеем, гэта ўсе тыя, хто ўдзельнічае, хто падтрымлівае гэты рух, і мы заўсёды прачынаемся кожную раніцу і ставім перад сабой пытанне. Ну, вось калі ж гэтая перамога, калі яна наступіць. Але калі пратэсты скончацца, калі яны перапыняцца, то і надзея на перамогу таксама пойдзе, ну, мне падаецца, што ў іншы бок. Таму ёсць яшчэ вельмі шмат дадатковых элементаў. Ну, напрыклад, мы чулі, што штаб Светланы Ціхановскай у пятніцу агучыў вельмі добрую ініцыятыву, ну, не толькі што добрую, важную ініцыятыву. Гэта прыцягненне да адказнасці, крымінальнай адказнасці ў адпаведнасці з нацыянальнай юрысдыкцыяй тых злачынцаў, якія здзяйсняюць злачынства ў адносінах да беларусаў, мірных беларусаў. Калі гэта ўсе дадатковыя элементы, спіскі, эканамічныя элементы санкцый, гэта эканамічны дэфолт, да якога ідзе краіна, калі гэта будзе прыцягненне да крымінальнай адказнасці асобаў, якія вінаваты ў здзеках, на жаль, забіцці мірных грамадзянаў Беларусі, забойствах, гэтыя людзі будуць адказваць, і яны будуць мець вось менавіта гэты імпульс абсалютна дакладны, не проста дэкларацыя, словы, ведаеце, мы кажам, вось будзе наступіць адказнасць, калі будуць уже канкрэтныя крымінальныя справы, все гэта дадатковы ціск, але пратэсты павінны быць надалей. Да, мы паказваем сваю сілу, мы паказваем беларусы сёння сваю волю, мы выключнасць зноў такі паказваем, бо мы практычна ў свеце сталі такім выключнай з'явай, грамадскім рухам. Беларусь, беларусы, гэта гучыць па ўсім свеце. І з такім гонарам, і нават людзі зайздросцяць, гледзячы на нас, як доўга беларусы змагаюцца. Ведаеце, гэта вельмі цяжка зразумець, таму што нам, самім беларусам, вельмі цяжка зразумець, таму што калі мы бачым пратэсты ў нейкіх іншых краінах, Арменія, Грузія, не ведаю, любая іншая краіна, нам здаецца, вау, людзі выходзяць на вуліцу. А калі выходзім мы, немагчыма вось выйсці з гэтага патоку, так, зрабіць два крокі назад, глянуць на гэта ўсё і сказаць, якія мы малайцы, так, беларусы. Гэта ёсць з гэтым пэўная складанасць, а вось з гэтай універсальнай юрысдыкцыяй таксама вельмі цікавы і важны момант, таму што таксама неаднаразова пра гэта казалася, будзе вялікая неспадзянка, калі такі адзінамапавец выйдзе сабе ў Турцыю адпачыць, а кажацца, што ён, напрыклад, у спісах Інтэрполу і яго затрымаюць. Вы ўзгадывалі, спадар Павел, пра санкцыі, і мне вельмі цікава, яны даўно гучыць вось гэта ідэя, што прыбліжаныя да Александра Лукашэнкі людзі патрапяць у санкцыйныя спісы, а таксама кампаніі, якія магчыма фінансуюць рэжым. Але вы б маглі сказаць, вось вы бачылі гэты спіс, вось хто, ну хаця б адно-два прозвішчы ці назвы кампаніі назваць, каб мы ведалі, пра што ўвогуле вядзецца гаворка. Гэта нейкія другасныя кампаніі ці гэта нейкія вялікія гіганты, не ведаю, ці важныя персоны. Ну, па-перша, агучваць гэтыя спіскі было бы неправільным, таму што мы разумеем з практыкі падобных дзеянняў, напрыклад, з боку Еўрапейскага саюза адносна канкрэтных асобаў ці юрыдычных ліц, яны могуць уключыць механізмы абароны, яны будуць выкарыстоўваць юрыдычныя метады, адвакацкія метады дзеля таго, каб прыпыніць гэты рух, таму гэта было бы неправільна сёння агучваць гэтыя спіскі. З другога боку, мы жа з вамі разумеем, што не штаб Светланы Ціхановскай, не народнае антыкрызіснае ўправленне, ці не каардынацыйная рада, якая ўвогуле не займаецца ўсё ж такі больш такім грамадскім рухам і перамоўным працэсам, які павінен адбыцца ў нашай краіне. Мы не прымаем гэтых рашэнняў. Мы можам уносіць адпаведныя прапановы, ініцыятывы, якія супрацоўнічаюць з, так скажам, з палітычным цэнтрам. Яны могуць уносіць гэтыя прапановы, але канчатковае рашэнне ўсё ж такі залежыць ад адпаведных устаноў Еўрапейскага саюза. І менавіта калі яны прымуць гэты спісак, калі яны агучаць, вось тады і трэба казаць, а не займацца можа проста спекуляцыяй, што хтосьці можа трапіць, хтосьці можа не трапіць. Так што давайце трошкі пачакаем. Мы спадзяемся, што такое рашэнне будзе прынята, але ўсё ж такі зразумеем усе разам. Гэта рашэнне прымаецца адпаведнымі структурамі Еўрапейскага саюза. Ну і зразумела, калі будзе прынята ад дэмакратыі 2020 США, то і амерыканскімі ўладамі.
Вы зараз узгадалі, што ў каардынацыйнай рады крышачку іншыя задачы перад ёй стаяць, і мне адразу узгадалася вось гэтая фармулёўка, так, транзіт улады, і тут жа узгадаўся спадар Васкрысенскі, які круглы стол у Беларусі робіць, з якім у вас былі даволі гарачыя дыскусіі на іншых тэлеканалах. І вось адбыўся гэты першы круглы стол, ці вы маглі б неяк пракаментаваць тое, што вы пабачылі? А ён адбыўся? Так, адбыўся, 4 асобы на яго прыйшло. Ну так я думаю, што вы лепш адказалі за мяне на гэтае пытанне. І было куды без. Мы, канешне, разумеем з вамі, што сапраўдны круглы стол павінен адбыцца, калі ён адбудзецца, бо сапраўды ўлада робіць усё дзеля таго, каб яго не было, бо фактычна ўжо сітуацыя пераходзіць у такі характар, што які аб чым можна размаўляць з тымі людзьмі, асобамі, якія фактычна штодня здзяйсняюць злачынствы. Але ўсё ж такі, канешне, як дыпламат перад усім, я лічу, што, канешне, дыялог гэта неабходная рэч, але пытанне прынцыпаў гэтага дыялогу, вызваленне ўсіх палітычных зняволеных, гэта зразумела спагнанне, прыцягненне да адказнасці ўсіх, хто вінаваты. І зразумела, дыялог пра што? Калі раніцай ці вечарам адбудзецца новыя выбары ў Беларусі. Тое, што круглы стол такі павінен адбыцца з удзелам усіх палітычных лідараў, усіх грамадскіх ініцыятыў, менавіта прадстаўнікоў беларускага грамадства, самаго грамадства, калі хочаце, так трэба казаць, то гэта напэўна, а не са штучнымі асобамі, якія штучна з'яўляюцца на палітычнай мапе Беларусі і бяруць на сябе права вырашаць лёс беларускага народа ці выказваць словы ад імя беларускага грамадства. Гэта непрымальна. Гэта абсалютна, мы бачым, што гэта штучна. Ну вось, яны сябе такімі, канешне ж, не лічаць. Яны нават, вось, як мы бачылі, праводзяць круглыя сталы, на якія прыходзяць нават нейкія людзі. Яны кажуць, што іх гэтых людзей больш, але вось не ўсе змаглі сабрацца ў гэты момант. Зараз хацеў вас запытацца пра тэму, якая ў мяне выклікала, ну, неадназначную рэакцыю. Я калі прачытаў пра гэта, падумаў, што магчыма, чалавек, пра якога вы кажаце, не можа як бы адказаць на гэта. Гаворка пра Віктара Бабарыку і пра інфармацыю, якую вы агучылі, пра тое, што Сергей Лаўроў падчас візіту да Александра Лукашэнкі размаўляў пра вызваленне Бабарыкі, каб той з'ехаў на Кіпр, хацеў гэтага Александра Лукашэнка. Ва ўмовах, калі чалавек знаходзіцца ў вязніцы і не можа вам адказаць, вось праўда гэта ці непраўда, а гэта пэўную цень усё ж такі на яго кідае. Ну чаму сам Лаўроў, кіраўнік расійскай дыпламатыі, заступаецца за беларускага амаль што кандыдата ў прэзідэнты? Ці вам не здаецца, што гэта было крышачку так, можа, неэтычна выказвацца ў гэтай сітуацыі? Ну, па-першае, пазіцыя мая не змянілася. Я абсалютна выступаю за тое, каб неадкладна былі звольнены ўсе палітычныя зняволеныя, якіх, на жаль, у нас уже не адна сотня ў нашай краіне. Усе тыя, хто пакараны крымінальнымі справамі. І тут не пытанне ў прозвішчах і не пытанне ў ролі на палітычнай сцэне Беларусі. Гэта першае. Другое, тое, што вы кажаце, гэта было ў рамках праграмы «Інсайды», да, і ўсё ж такі я папярэдзіў, што гэта інфармацыя, якая атрымана з інсайдаўскай інфармацыі ці інсайдаўскіх крыніц. Гэта тры крыніцы, якія прадставілі гэту інфармацыю. Две з гэтых крыніцаў ўжо пацверджаны, якія раней давалі абсалютна інфармацыю, якая збылася, і што такое пытанне магло быць пастаўлена менавіта ў гэтым кантэксце падчас размовы, таксама абгаворка была. Я перакананы ў тым, што калі мы запытаемся адзін ці другі бок, які прымаў удзел у гэтай сустрэчы, яны будуць адмаўляць гэтага факту. Зразумела, што размова, пра каго шла, ён таксама можа быць не ў курсе гэтай сітуацыі, але я давіраю крыніцам гэтай інфармацыі і лічу, што сапраўды такая гутарка была. Ці гэта слушны падыход, ці не, я не ацэньваў. Я яшчэ раз сказаў, што мой пункт гледжання павінны быць звольнены ўсе абсалютна палітычныя зняволеныя. Але што такая тэматыка абмяркоўвалася? Ну, абсалютна дзве крыніцы, я яшчэ раз кажу, якія раней прадстаўлялі адпаведную інфармацыю і праверыліся па гэтай інфармацыі, яны гэта менавіта такую
інфармацыю перадалі. Трэцяя крыніца, ну яна была першы раз існавала, але ведаеце, калі з трох крыніцаў трапляе інфармацыя, то значыцца, ёсць такая тэма, яна існуе. Спадар Павел, але вы разумееце, што вам нашмат большы давер з боку беларусаў, чым ананімным крыніцам. Магчыма, вам яны вядомыя, але вам-то давер вельмі высокі. І вось, калі вы пра такое кажаце, мне раніцай, калі я пра гэта прачытаў, падалося крышачку, што магчыма гэта ўносіць нават пэўны раскол у шэрагі прыхільнікаў пераменаў, таму што ўсё ж такі ёсць тыя, якія людзі, якія за не так хвалююцца тым, што Расія ўмешваецца, напрыклад, у справы Беларусі. А для кагосьці гэта вельмі істотна. І вось гэтыя людзі, пачуўшы пра тое, што за Віктарам Бабарыкам могуць стаяць высокапастаўленыя расійскія чыноўнікі, могуць задумацца над тым, у якой камандзе яны, напрыклад, зараз знаходзяцца. Ну, ведаеце, я думаю, што тут трэба казаць пра лёс чалавека і пра менавіта неабходнасць таго, чтобы людзі аказаліся на свабодзе, а не пра тое, хто за кім стаіць. Бо зноў такі, я вельмі дакладна сказаў, што толькі Віктар Дмітрыч можа даць гэтую ацэнку такіх падыходаў. Зноў жа такі не факт, што ён можа ведаць пра гэта. Абсалютна гэта натуральна. З іншага боку, я ведаю таксама яшчэ з адной крыніцы, што падчас той сустрэчы ў СІЗО таксама пытанне абмяркоўвалася, праўда, у іншым кантэксце, з боку дзеючага, ну, не легітымнага кіраўніка, які ставіў перад ім такое пытанне. Ну, ведаеце, сапраўды, мы зараз змагаемся за тое, каб людзей вызвалілі. Мы змагаемся за тое, каб не было палітычных зняволеных у нашай краіне, а не за тое, каб выкарыстоўваць нейкія механізмы ці інструменты вонкавага характару дзеля таго, каб іх звольніць. Калі медыатары з аднаго боку, бо такія запыты былі і з боку заходніх палітыкаў, я ўжо таксама прыадчыню трошкі дзверы, калі медыатары з аднаго ці з іншага боку гатовы на гэта паўплываць, ну чаму ж не? Ну, дай Боже, каб людзі выходзілі з вязніцы. Мой падыход толькі ў гэтым звязаны. А не таго, каб перацягнуць кагосьці на іншы лагер ці паказаць кагосьці ў іншым святле. Спадар Павел, ну і можа тады апошняе пытанне, давайте тады паставім такую кропку невялікую. Навошта быў увогуле візіт Лаўрова цяпер патрэбны да Лукашэнку? Як вы лічыце, можа некай таксама падзеліцеся інфармацыяй інсайдарскай? Ну, дарэчы, вось працягваючы тэму, вас не здзівіла такая сітуацыя, што якраз напярэдадні візіта Лаўрова было прад'яўлена абвінавачэнне Віктару Дмітрыевічу па крымінальнай справе, якая была заведзена, ну, мы разумеем, штучна яшчэ раней. Гэта таксама дае як бы нам магчымасць, ну, для таго, каб аналізаваць. Зноў такі, трэба разумець, што ёсць афіцыйныя заявы, ёсць інсайды, якім можна давіраць, якім можна не давіраць. Я зыходзіў з такой інфармацыі, якой я магу давіраць, і што такое пытанне абмяркоўваецца, я абсалютна упэўнены. Я нават не маю тут ні толікі сумневу. Пытанне ў тым, у якім характары яно абмяркоўваецца, як яно падаецца, гэта ўжо можна тут дыскутаваць. Што тычыцца візіту Лаўрова, ну, візіт Лаўрова меў абсалютна ясную мэту прадэманстраваць, што Масква працягвае ставіць умовы перад Лукашэнкам, умовы, звязаныя з рэформай Канстытуцыі і умовы, звязаныя з новымі выбарамі. І пацверджаннем гэтаму з'явіліся і выказванні Лукашэнкі ў пятніцу, які мы пачулі ў прачас наведвання 6-й бальніцы гарадской, дзе ён сказаў ўжо зноў такі, што будзе змены Канстытуцыі, нават што ў характары, ў якасці прэзідэнта ён ўжо па гэтай Канстытуцыі не будзе працаваць. Але тут таксама аналітыкі ўключыліся ў дыскусію, кажуць, што маецца на ўвазе, што ён у характары прэзідэнта не будзе працаваць з гэтай Канстытуцыяй. Гэта азначае, што толькі ў характару прэзідэнта, тады кім ён будзе працаваць. Ну, гэта ўсё ж зноў такі дыскусіі, мы можам тут паглыбляцца ў розныя бакі, і не ў гэтым як бы наш сэнс і задача. Задача як бы зразумець, што адбываецца. Фактычна мы зноў такі павінны зразумець, што лёс беларусаў павінны вырашаць самі беларусы. А зноў жа такі, калі мы паглядзім апытанне на платформе «Голас»,
ну вось мы глядзелі, калі самі галасавалі, да, вы ж, я думаю, таксама прымалі ў гэтым удзел, то 85% адсоткаў беларусаў выказалася за тое, каб Расія выкарыстала свае ўплывы на тое, каб Лукашэнка адышоў ад улады. 15% выказалася за нейтралітэт. І толькі там менш працэнта, там полпрацэнта выказваецца за тое, чтобы Расія спрыяла захаванню Лукашэнкі пры ўладзе. Так што тут у грамадства ў нас таксама падзеленае, пагадзіцеся. Хтосьці кажа, не, ну няхай расіяне і зробіць гэта сваімі рукамі. Мы ўсё ж такі лічым, што беларусы павінны самі вырашаць. Я лічу, што важна роль медыатараў, як з усходу і з заходу у вырашэнні гэтай сітуацыі, але тут павінна быць такая сістэма здзержак і противавесах, як любіць казаць, бо інакш узнікаюць дадатковыя рызыкі. Вось вы самі ўзгадалі зараз пра Расію і пра яе пагрозу. Памятаеце, перад выбарамі вельмі папулярны быў такі тэзіс, што не трэба вось расхістваць гэтую сітуацыю ўнутры краіны, таму што Александр Лукашэнка будзе залежны вельмі моцна ад Масквы, вядома, што не ад Захада, а ўвогуле залежнасць ад любой краіны дрэнная, ад Расіі казалі дрэнная двая. І тут зноў мы вяртаемся да той же самай сітуацыі, калі ёсць людзі, якія кажуць, вось гэтыя санкцыі заходнія, гэтыя зараз пратэсты, якія працягваюцца, і гэта эканамічная стагнацыя, якая можа за ёй ісці вось за гэтымі пратэстамі і санкцыямі, яны зноў жа штурхаюць Александра Лукашэнку, ну проста гатовенькім аддаюць Уладзіміру Пуціну, а там ужо будуць вырашаць лёсы нашай краіны, магчыма будзе пэўная інтэграцыя, Беларусь страціць сваю у выніку незалежнасць. Вось як вы гэта бачыце, ці вы бачыце такую сёння рэальную небяспеку беларускай незалежнасці? Вы ведаеце, мне падаецца, што часта мы спрабуем з тых людзей, якія павінны прымаць рашэнне і адказваць за свае рашэнні, рабіць іх аналітыкамі. Вось я бы не хацеў ператварацца менавіта ў такога чалавека, які будзе аналізаваць усе гэтыя рызыкі. Зразумела, рызыкі ёсць, але ёсць палітычная воля. І ёсць людзі, якія павінны браць на сябе адказнасць, прымаць гэтае рашэнне і ісці да іх рэалізацыі. Тады, прабачце, адказ толькі адзін. Ну добра, не будзем мы зараз маніфеставаць. Мы не будзем дабівацца адстаўкі Лукашэнка. Не будзе паглыбляцца эканамічны крызіс, хаця ж зноў-такі не з віны беларусаў, а з віны абсалютнай палітыкі, ну, безадказнай ураду дзеючага. І што? Мы гатовы жыць пры Лукашэнка? Які даваў загады Міністэрства ўнутраных справ забіваць людзей, нішчыць людзей, катаваць людзей, саджаць у турмы, арыштоўваць. Які выбар, шаноўныя? Ну так вось давайце выбіраць. Альбо мы ідзем да таго, чтобы змяніць гэтую сітуацыю, і ўзнікаюць сапраўды дадатковыя рызыкі, іх не пазбегнуць. Але для гэтага павінна быць палітычная воля і адказнасць, што мы рызыкуем, але ідзем наперад. Ну, формул ідэальных не бывае ў палітыкі. Мы ж з вамі разумеем, правільна? Так што пагрозы яны будуць існаваць, але трэба сапраўды мець абсалютную згоду людзей, што людзі гатовы ісці на гэты варыянт вырашэння сітуацыі. Яны падтрымліваюць гэты варыянт. І вось калі мы ўсе разам будзем ісці гэтым шляхам, калі ў нас будзе максімальна шырокая падтрымка палітычных лідараў, грамадства палітычных лідараў, тады ўсе рызыкі будуць памяншацца. Я ў гэтым перакананы. Дзякуй вам вялікі за гэты разгорнуты каментар, за нашую размову. Добрага вам вечара. Павел Латушка, сябра прэзідума каардынацыйная рада, а таксама былы міністр культуры і дыпламат, амбасадар Беларусі ў Польшы быў з намі на сувязі.